У той час, убачыўшы натоўп, Езус узышоў на гару, а калі сеў, падышлі да яго вучні ягоныя. І, адкрыўшы вусны свае, ён вучыў іх, кажучы: «Шчаслівыя, убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны будуць суцешаны. Шчаслівыя лагодныя, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны будуць насычаны. Шчаслівыя міласэрдныя, бо яны спазнаюць міласэрнасць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць названыя сынамі Божымі. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць, пераследаваць і ўсяляк зласловіць несправядліва з-за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая у нябёсах». Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, заўсёды нейкае маё разважанне наконт вось гэтага ўрыўку благаслаўленняў хрыстовых заўсёды пачынаецца з разважання пра шчасце. Чамусьці так заўсёды. Па-рознаму тлумачыцца. У нашым перакладзе даслоўна напісана, што Христос кажа: «Шчаслівыя, вы шчаслівыя, хто», і пералічвае. І вось гэтае слово «шчаслівыя», па-рознаму яго тлумачаць, благаслаўлёныя, святыя, па-рознаму. Але калі вось чуем гэтае слово «шчаслівыя вы», то першае, што можа з'явіцца ў нашай галаве, гэта вось пытанне: а што такое шчасце? Як мы яго сабе ўяўляем? Я шмат пра гэта разважаў, шмат пра гэта таксама казаў, і так вось людзей слухаў, наколькі мог пачуць гэта. І найчасцей мы шчасце ўяўляем па-свойму. Калі так можна сказаць, я заўсёды выкарыстоўваю гэта слово так вот по-людскі. Што для нас шчасце? Здароўе, сваё здароўе, блізкіх, сям'я, праца, грошы, нейкае забеспячэнне, не ведаю, там, для кагосьці, можа, дом, зямля, каб машына тоже была, мужчына найчасцей можа пра гэта так вось уяўляць. І ты вось адчуваеш, што, напэўна, вось такога шчасця хочацца. Нават калі мы пра гэта не кажам, то мы дзесьці вось да гэтага імкнёмся. Мы так сабе яго уяўляем. Пабудаваць дом ці там кватэру дзесьці неяк, каб вось быў свой кут, каб было дзе жыць. А калі яшчэ атрымаецца і дзецям штосьці зрабіць, увогуле будзе шчасце. Так мы, гэта не поўнае апісанне шчасця. Кожны там можа дадаваць штосьці сваё, але дзесьці прыкладна так вось мы уяўляем гэтае шчасце. І ведаеце, калі чуем сённяшняе Евангелле, вось гэтыя словы пра тое, што калі Христос кажа: «Вы шчаслівыя, калі», і пералічвае. Шчаслівыя тыя, хто? То, калі шчыра прызнацца, я не ведаю, як вам, але мне гэтыя словы, яны не супадаюць з нейкай рэальнасцю, якой хацелася б. Бо тое, пра што кажа Христос, быць убогім духам, быць засмучаным, галодным, прагнучым, пераследаваным за справядлівасць і зневажаным. Гэта ўвогуле не пра шчасце па-нашаму. Як можна быць шчаслівым, калі гэта сустракае цябе? Калі вось у тваім жыцці прыходзіць вось такі досвед? Для нас гэта цяжка ўявіць сябе шчаслівым у такой момант. І неаднойчы, ведаеце, вось гэтыя словы з Евангелля,
Я памятаю, я іх чытаў, і я разумеў, што іх, ну, там, будучы святаром, іх трэба неяк пракаментаваць так пазітыўна, да, вот, ну, каб людзі нейкую мудрасць Божую бачылі. Але не аднойчы для мяне гэтыя словы станавіліся такім вялікім пытаннем, на якое мне не было адказа. А я вот быў бы шчаслівы, калі б быў пераследаваны і, не ведаю, засмучаны, галодны, прагнучы. Я вот быў бы шчаслівы? Не. По-людскі не. І не хочацца гэтага. Далей, калі глядзіш на гэтыя словы, другое, што прыходзіць у галаву, ну вот каму Христос сказаў пра гэтае благаслаўленне, пра гэтае шчасце? Каму? Людзям, якія за ім хадзілі, натоўп. Евангелие кажа пра нейкі натоўп. Чытаючы Евангелие, мы можам убачыць, што найчасцей за Христом хадзілі людзі, якія? Патрабуючыя, хворыя, ну, там цэлая гісторыя. Што людзі ў яго шукалі? Аздараўлення, ратунку, любымі спосабамі. Памятаеце, нават адна жанчына, да, которая казала, няхай хоць дакрануся да яго вопраткі, я тады аздараўлюся. Вось такія людзі ішлі за Христом. Людзі, менавіта вось хворыя, якія былі пагарджаныя, пакінутыя, засмучаныя. І калі ты чуеш, што Христос ім кажа, вы шчаслівыя, то дзесьці ўзнікае такая думка, магчыма, Христос проста з жаласці ім это гаварыць. Ну, проста каб суцешыць іх. Вось гэта вас сустракае ў вашым жыцці, але, ну, я разумею, ўсё будзе добра. Такая думка можа з'явіцца, калі вось чуеш вось гэтыя словы. Таму што вось по-людскі, наша нейкі такі людскі досвед, он кажа, немагчыма быць шчаслівым, калі вось гэта ўсё цябе сустракае. Калі ты ў сваім жыцці праходзіш вось праз такія нейкія там зневагі, выпрабаванні і прагненні розныя, недахопы розныя. Немагчыма. І можа Христос проста вось такое выкарыстоўвае такое таннае суцяшэнне. Альбо часамі, як некаторыя кажуць, што цярпі тут на зямлі, а там шчаслівы будзеш у небе. Нібыта, ну, нават нейк там і ў тэалогію можна гэта ўпісаць. Да, і казаць, што вось расплата, яна будзе ў небе, і там все разлічыцца. Да, але як за тым жыць? Ну, цяжка, трудна. Калі з табой паступаюць несправядліва і хочацца адпомсціць. Тут, цяпер, а не ў небе. Вот як з гэтым жыць? І, ведаеце, у мяне адназначнага адказу няма, але я маю свой досвед, і ён мне падказвае, што ў словах Хрыста, калі ён кажа, што вы шчаслівыя, там ёсць штосьці больш глыбокае. Там ёсць нейкая вельмі вялікая блізкасць Бога. Бога, які не проста суцяшае, да, все будзе добра. Не гэтае. Бога, які сустракаецца сам з злом і ненавісцю і загаражвае нас сабою самім. Які тады, калі вось ты адчуваеш гэтую несправядлівасць, пераследы, голад і прагненне, Бог становіцца побач з табою. Это досвед, ён вельмі дзіўны, ну как дзіўны, ён нечаканы. Ведаеце, я таксама там неаднойчы пра гэта казаў, неяк там дзяліўся, што найчасцей Бога можна сустрэць у месцах, дзе шмат цярпення. Чаму так адбываецца? Я не ведаю. Ці заўсёды так? Я не ведаю. Але чамусьці, там, дзе шмат цярпення і слёз, чамусьці вельмі блізка там Бог. Неаднойчы можна менавіта там Бога адчуць і знайсці. Ці можна
адчуць блізкасць Бога без вось гэтых досведаў, без гэтых выпрабаванняў ці там нейкага болю? Я не ведаю. Магчыма, можна. Не ведаю. Але нашае жыццё, яно такое, што ў ім усё роўна, колькі б ты не імкнуўся да свайго людскога шчасця, прыходзяць вось гэтыя моманты расчараванняў, крыўдаў, моманты пагарды, несправядлівасці, моманты, калі цябе выкарыстоўваюць, падманваюць, моманты, калі ты прагнеш і не можаш асягнуць. І гэта ўсё роўна прыходзіць, раней ці пазней. І вось штосьці ў гэтым ёсць, ведаеце, я да канца гэта не магу патлумачыць, але у гэтых перажываннях, у гэтым досведзе ёсць вельмі вялікая Божая блізкасць. Я яе называю так вот блізкасць, але да канца, што гэта такое, мне цяжка апісаць. Ёсць моманты, калі Бог за цябе заступаецца, калі Бог суцяшае цябе, калі Бог падтрымлівае цябе. Па-рознаму гэта можа праяўляцца. Але вось менавіта там можна гэта адчуць. І таму можна сказаць, што ў гэтыя моманты найбольшых выпрабаванняў жыццёвых парадаксальна ты можаш адчуць сябе шчаслівым. Я не ведаю, ці заўсёды так працуе, але ведаеце, калі ў тваім жыцці у выніку розных нейкіх абставінаў, якіх ты не вінаваты, у цябе адбіраюць самае каштоўнае, што табе здавалася самым каштоўным. Калі паступаюць з табой несправядліва, то ведаеце, ты пачынаеш звяртацца да таго, ёсць шанс, што ты пачынаеш звяртацца да таго, што найважнейшае. Шукаць гэта. А найважнейшы гэта Бог. І ты яго знаходзіш. І ты разумееш, што вось тое, што ты, да чаго ты імкнуўся, да гэтага шчасця людскога, вельмі часта оно цябе проста загаражвала Бога. Што вось гэтае эфемернае шчасце людское, яно было тваім Богам. І Бога ты не ведаў і не бачыў. І губляючы гэта, ты раптам адкрываеш для сябе сапраўднага Бога. Гэта такі пералом, які ён вельмі важны ў жыцці, калі ты так вот адкрываеш Бога. Бога, які становіцца не проста выканальнікам тваіх жаданняў, які іспаўняецца, як вось у гэтых казках, джин, як усе мае жаданні. Але Бога блізкага, Бога, які з'яўляецца асобай, які праходзіць з табой праз боль і не дае табе загінуць. Бога, з якім побач можна ўсё. І нічога цябе не напужае. Па-чалавечы напужае. Але ты гэта пераможаш. Ты праз гэта пройдзеш. Таму Христос кажа, шчаслівыя. І таму, дарагі браты і сёстры, калі вы сёння, вось чуючы гэтыя словы, вы сябе знаходзіце ў гэтых словах. І засмучаныя, і пагарджаныя, і галодныя, і прагнучыя, і пераследаваныя, і зневажаныя. І шмат яшчэ можна чаго дадаць. Христос кажа, не гледзячы на гэта, вы шчаслівыя, бо я з вамі. Я не дам вам загінуць. Хаця, магчыма, смерць прыйдзе. І для кагосьці яна прыйдзе вельмі хутка. Можа, да мяне. Але ты будзеш шчаслівы. Бо нават смерць не адбярэ у цябе Бога. Ніякі чалавек не здольны адабраць у цябе Бога. Што бы ён не рабіў, он можа забраць у цябе ўсё, тваё жыццё, ў канцы канцоў, але Бога ніколі. Ніколі Бога не вырве з твайго сэрца, калі ты сам яго не аддаш. Бог не пакіне цябе. І таму ты можаш казаць і адчуваць сябе шчаслівым. Шчасце, як аказваецца,
это не здароўе. Шчасце — это не багацце. Гэта не свой дом, забяспечанасць. Шчасце — гэта нават не сям'я. Хоць здавалася б, это важная рэч. Шчасце — это адчуванне блізкасці Бога. І калі ты гэта адчуваеш, што бы ні здаралася ў тваім жыцці, ты будзеш знаходзіць моманты шчасця, будзеш называць сябе шчаслівым. Таму, дарагі браты і сёстры, няхай адзіным нашым шчасцем будзе сам Бог, Христос, блізкасць ягоная. А калі Ён будзе блізкі, ўсё ў нашым жыцці будзе добра, не гледзячы ні на што. Амэн.